штодзённым і ўзяўшы крыж выходзь на шлях Христовы. Живи Евангелием з любов'ю в сердце, каб у свет добро, спокой и радость нести. Стань, мовлі Христових вучняв, серцем чистих, милосердних, убогих духом и лагодных, справедливых и покорных. Живи Евангелием в житті штодзённым и, взявши крыж, выходь на шлях Христовы. Живи Евангелием з любов'ю в сердце, каб у свет добро, спокой и радость нести. Страх откинь, макали люди, нас за правду ненавидять. Пробачаймо всім ворожесть, у небе наша взнагорода. Живи Евангелием в житті штодзённым и, взявши крыж, выходь на шлях Христовы. Живи Евангелием з любов'ю в сердце, каб у свет добро, спокой и радость нести. Живи Евангелием в житті штодзённым и, взявши крыж, выходь на шлях Христовы. Живи Евангелием з любов'ю в сердце, каб в свет добро, спокой и радость нести. Ён ішов спякотний день по пилу камянях. Ён мог усіх любить, усім пробачить. Ён з митниками ел і ворогов любив, схиляўся над людьми, якія плачуть. Наставник, вось жа дорогою крочить мушу так, як ти. Наставник, навокал люди, і любить їх треба так, як ти. Наставник, як тяжко взять чужий тяжар на плечі, так, як ти.
ён грошу давы і грэшніцы слязу. Ён усім дарыў любоў і прабачэнне, з'явіў нам твар Айца, шлях у неба паказаў, і на Ярдане сам прыняў хрышчэнне. Настаўнік, вось жа дарогаю крочыць мушу так, як ты. Настаўнік, навокал людзі і любіць іх трэба так, як ты. Настаўнік, як цяжка ўзяць чужы цяжар на плечы, так, як ты. Настаўнік, знясу ўсё, калі са мной заўсёды будзеш ты. Toga, Amen. Pan z wami. I z duchem Твоим. Пачуй, Пане, голас мой, калі я Цябе клічу, Ты моя дапамога, не адкідай мяне і не пакінь мяне, Божа мой збаўца. Гэтымі словамі з 27-га псальму распачынаем сённяшнюю літургію святой мшы, якая ахвяравана ў інтэнцыі за памерлага Пётра Лукашевіч. Стаючы перад Панам, прызнаемся, што мы маем свае слабасці, грахі, тым, чым абражаем Пана Езуса, перапрашаем Яго за гэта. Пане, Ты пасланы аздаравіць скрушаных сэрцам, змілуйся над намі. Змілуйся над нами. Хрыста, Ты прыйшоў паклікаць грэшнікаў, змілуйся над намі. Змілуйся над нами. Пане, Ты сядзіш праваруч Айца, каб заступацца за нас, змілуйся над намі. Змілуйся над нами. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Amen. Молимся. Усемагутны Божа, наша моц і надзея, мы слабыя людзі, без Цябе нічога не можам. Выслухай нашыя малітвы і дапамажы нам Тваёй ласкай, каб нашая воля і нашыя ўчынкі былі згоднымі з Тваімі запаведзямі, праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Amen. Читання другого послання святого апостола Павла до Коринтянаў. Браты, як супрацоўнікі мы заклікаем, каб вы не прымалі ласкі Божай дарэмна, бо ён кажа: «У час спрыяльны я пачуў Цябе, і ў дзень збаўлення дапамог Табе. Вось цяпер час спрыяльны, вось цяпер дзень збаўлення. Мы нікому ні ў чым не даём спатыкацца, каб не знайшлося заганы ў нашым служэнні, а ва ўсім выяўляем сябе як слугаў Божых, у вялікай цярпялівасці, у турботах, у патрэбе, ва ўціску, пад ударамі, у вязніцах, у хваляваннях, у працы, у чуванні, у посце, у чыстасці, у пазнанні, у великадушнасці, у ласкавасці, у Духу Святым і ў любові некрывадушнай, у слове праўды, у моцы Божай, са зброяй справядлівасці ў правай і левай руцэ, пра славу і бясслаўе, праз ганьбу і пахвалу. Мы нібы ашуканцы, але праўдзівыя, нібы невядомыя, але нас пазнаюць, нібы паміраючыя, але вось мы жывём, нібы пакараныя, але не забітыя, нібы засмучаныя, але заўсёды радуемся, нібы убогія, але многіх узбагачаем, нібы нічога не маем, але усім валодаем». Гэта Слова Божае. Дякуем Пану Богу. Показаў Пан сваё збаўленне, показаў Пан сваё збаўленне. Спявайце Пану новую песню, бо ён учыніў цуды,
дапамагла яго правіца і яго святое плячо. Паказаў Пан сваё збаўленне, паказаў Пан сваё збаўленне, перад вачыма народаў аб'явіў сваю справядлівасць, успомніў пра сваю вернасць і міласэрнасць для дому Ізраэля. Паказаў Пан сваё збаўленне, убачылі ўсе межы зямлі збаўленне Бога нашага. Всклікай Пану уся зямля, радуйцеся, спявайце і грайце. Паказаў Пан сваё збаўленне. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слово Твоё светоч для маёй ноги и святло для моей стежки. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. И с Духом Твоим. Читання Святого Євангелія паводле Матфея. Хвала Тебе, Пане. У той час Єсус сказав своїм вучням: «Ви чули, що сказано: вока за вока і зуб за зуб? А я вам кажу, не противиться злому. Коли хто ударить тебе по правой щаце твоей, подстав ему и другую. И коли хто захоче судиться с тобой и взять тебе кошулю, отдай ему и плащ. А коли хто тебе змусить идти з ему 1 милю, иди з им 2. Тому, хто просить у тебе, дай, и не отворачивайся от того, хто хоче позичить у тебе». Гэта слово Пана. Хвала Тебе, Христе. Браты і сёстры, напэўна, сённяшні фрагмент Евангелія абуджае ў нас шмат кантраверсій, бо гэта і словы, якія мы дакладна ведаем, бо было права старога запавету, дзе Бог казаў вока за вока, зуб за зуб. А Jesús кажа не. Ён прыпамінае: вы чулі, што сказано вока за вока і зуб за зуб, а я кажу вам не працівіцца злому. Як цябе ударылі ў правую шчаку, падстаў яму і другую. І часамі нам здаецца, што гэта такая як бы трусасць в пэўным сэнсе, што Бог, што Jesús вучыць некаму такому патаканню, агрэсару, ну бо мы чуем, што як хто хоча менавіта судзіцца і ўзяць у цябе кашулю, ну хто нават яму і плашч аддай, хто хоча цябе змушае ісці з ім 1 мілю, то ідзі 2. І здаецца, ну у чым сэнс? Бо мы можам тады паводле навукі Пана Jesúsa быць людзьмі, якія ў нейкім сэнсе безбароннымі становімся перад злом, перад злымі людзьмі, перад прагненнямі нас нейкім чынам абакрасці. Але насамрэч Jesús падае нам большую глыбіню гэтых словаў. Бо не ідзе мова аб тым, каб быць нейкім хварабліва пакорным, або каб не ставіць чола агрэсару. Не пра гэта Jesús кажа. Jesús кажа аб тым, што калі мы дараслі, яшчэ раз паўтаруся, калі мы дараслі да пэўнага духоўнага стану і патрафім зрабіць вось менавіта так адносна агрэсара, то гэта для гэтага агрэсара становіцца прамаўляючым. Што лагоднасць хрысціяніна гэта не трусасць і не апраўданне гэтага агрэсара дзеянняў. Jesús кажа менавіта аб тым, што ў старым запавеце было гэта права вока за вока, таму што народ выхоўваўся, канешне, кантэкст культуры і таксама нраваў тых часоў, бо мы не можам сёння шмат такіх рэчаў з старога запавету зразумець. Чаму так было? Калі хто з вас чытаў стары запавет, то, напэўна, неаднойчы бунтаваўся супраць таго, што там пішацца.
І таму даследчыкі, хто сур'ёзна займаецца даследаваннем святога пісання, то яны вывучаюць культуру, яны вывучаюць традыцыі, мовы тых людзей, едуць у тыя землі, таксама дакладна ведаюць археалогію. Чаму? Каб зразумець, чаму Бог менавіта даваў такое, а не іншае права ў тыя часы. Чаму Бог, напрыклад, даў тое, што вока за вока. Чаму трэба было так выхоўваць народ свой? Дзеля таго, каб насамрэч, бо мы разумеем, што ў тыя часы нейкай прававой сістэмы не існавала. У пэўным сэнсе не існавала нейкіх сістэмаў прававых ці сілавых структураў, так скажем, які бы пільнавалі захавання права. Да, было рымскае права, але оно распаўсюджвалася паволі там, калі Рым падбіваў землі іншых дзяржаваў. І тады вось мы чытаем дзеі апосталаў, нават калі асуджалі Паўла, ён, як памятаеце, нават неаднойчы паклікаўся на сваё грамадзянства рымскае і меў права, калі яго там асуджалі, меў права сказаць, што я хачу, каб мяне асудзіў Цэзар. І мы ведаем, што Павел выкарыстаў гэту магчымасць, з дзел апосталаў, мы гэта чыталі не так даўно, і пад канвоем, доўгі час, статкам, потым там у Рыме чакаў на разгляданне ягонай справы праз Цэзара, праз імператара. Но гэта было рымскае права. А больш яшчэ старажытныя часы, калі народ жыў сярод народаў такіх язычніцкіх, дзе нават у самым народзе было права Божае. Але захаванне гэтага права, яно вельмі часта будавалася на тым, што ёсць пэўная помста за твой учынак. І такой помстай за твой злы учынак было таксама чыненне табе таго ж самага, што ты чыніш. Вока за вока, зуб за зуб. І такім чынам, нейкім права рэлігійнае старога запавету дазваляла пакараць злачынцу тым самым учынкам, які ён учыніў супраць свайго брата, супраць свайго бліжняга. Канешне, з часам, з цягам часу можна бы так сказаць, што грамадства ставалася штораз больш адукаваным, бо права, мы ведаем, было дана калі Богам народу выбранаму на гары Фавор, у пустыні, там, калі быў яшчэ за часоў Маісея. І паволі гэта права павінна было выхаваць народ выбраны да часоў прыйсця Месіі, які устанавіў права любові. Часы Новага Запавету – гэта права любові. Заўважце, што Езус Христус не даў нам кодекс нейкі, свод, так як гэта быў у Старым Запавеце, што рабіць, чаго не рабіць. Езус сказаў, ён паўтарыў запаведь любові, наказ любові, які быў таксама выказаны яшчэ для габрэяў даны, але паказаў, на чым гэта ўсё заснована. Ён паказаў габрэям, што іх разуменне права Божага закона, яно памылковае, што народ выбраны, што таксама эліта рэлігійная, яна прагнула захоўваць прадпісанні, але не прагнула, альбо, можа, не разумела, або не хацела таксама класці ў гэта захаванне сваё сэрца, будаванне прыватных адносінаў з Богам. Сёння, даражэнькі, мы можам таксама жыць правам Старога Запавету. Мы сёння можам захоўваць нейкія мінімальныя нормы, які будуць прыйсці да касцёла, прыступіць да споведзі, прыняць святую камунію, пагаварыць пацёркі, але не ўкладваць у гэта ввогуле ніякага большага сэнсу, не будаваць нейкіх прыватных асабістых узаемаадносінаў з Богам. І тады такім чынам мы жывем паводле права, бо мы што-то выконваем. Чакаем на тое, што Бог прыме гэта як маю заслугу, і за тое, што я там малюся, за тое, што-то раблю, то я цяпер буду апраўданы, але Бог гэта не нейкі надзорца, толькі асоба, напэўна, учора чулі ў казаннях, асоба, якая любіць, якой сама з'яўляецца любоўю, і ўзаемаадносіны ў Святой Тройцы, це ўзаемаадносіны любові. І тады такім чынам Езус
вучыць ужо нас цяпер сваіх вучняў, што калі ёсць пэўнае незразуменне таго, што Божае, і ў такім чалавек стане незразумення жыве, і таксама незразуменнем адносіцца да цябе, кіруючыся толькі чымсьці зямным, кіруючыся толькі, можа, нават сілай, прагненнем змусіць, то, каб гэта памяняць, мы павінны аказаць лагоднасць гэтым людзям, паказаць гэту любоў. І вось калі мы здольны гэта зрабіць, то агрэсар распачынае інакш на ўсё гэта глядзець. Шмат ёсць такіх прыкладаў, калі людзі, які былі моцна, страшна пакрыўджаны іншымі людзьмі, а тыя праз нейкі, можа, час былі здольныя стаць у прабачэнне і з любоўю прабачыць, і гэта выклікала навяртанне гэтых людзей, гэтых злачынцаў. Шмат такіх сітуацыяў, можа, такая самая такая нам вядомая, гэта прабачэння злачынцы праз Яна Паўла II, які яго страляў, які хацеў яго забіць. Мы ведаем, што ён адведаў яго ў турме і прабачыў яго і паразмаўляў з ім, прытуліў да сябе. Гэта Аль-Адчі, гэта быў гэты злачынца, які страляў Яна Паўла II. Ну, хто-то скажа, конечно, мусіць быць, гэта было бы зрабіць, але мы ведаем, што гэта было вельмі шчыра. Хто-то скажа, ну, можа, папа рымскі, ён там, ну, але шмат такіх момантаў і ў нашым жыцці. Ведаеце, сёння шмат менш было праблем міжлюдскіх, калі бы мы былі здольныя з сэрца прабачыць нашым крыўдзіцелям. І гэта бы прамаўляла. Не то, што я, как мы чуем, буду там, аддам свой плашч, падстаўлю другую шчаку. Не ходзі пра уніжэнне, не ходзі пра тое, што я проста ў нейкай трусасці, ці бо так Езус навучыў. Не. Тут вось менавіта, што на зло адказваць дабром. На зло адказваць дабром. І гэта з'яўляецца прамаўляючым. Гэта дазваляе таму чалавеку, які робіць нейкае зло, убачыць, зразумець і зрабіць высновы. Можа, не заўсёды гэта так працуе, але ў большасці гэта так. Можа, не ў гэты момант, але ў перспектыве часу чалавек таксама сталее да таго, каб зразумець, што і як сталася, і што яму было аказана таксама гэта прабачэнне. Таму жадаю, каб кожны з нас, чуючы сённяшняе Слова Божае, вось менавіта прагнуў так жыць. Павел Апостол у першым чытанні сёння прыгожа піша: «Мы заклікаем вас, як супрацоўнікі, каб вы не прымалі ласкі Божай дарэмна». Каб мы не прымалі ласкі Божай дарэмна. Разумееце, што калі мы дарэмна прымаем ласку Божую, яна марнуецца ў нас. Калі мы прыступаем да сакраментаў, мы прымаем ласку Божую. Калі распачынаем нашу малітву, прыватную малітву, мы прымаем ласку Божую. Але вельмі часта мы ее прымаем дарэмна, бо яна з нашай прычыны не выклікае ў нас змены нашага сэрца. А гэта значыць змены майго погляду, святапогляду, змены майго захавання ў штодзённасці. Таму жадаю, каб ўсё ж такі, прымаючы Божую ласку, наша сэрца таксама змянялася. Амен. Да Бога, які аднае нас у сваім святым паўсюдным апостольскім касцёле, узнясём з даверам нашыя супольныя малітвы. Молімся за ўсіх хрысціянаў, каб іх сэрцы вольныя ад граху былі жывой святыняй Духа Святога. Цябе просім. Молімся за мастакоў і артыстаў, каб сваёй творчасцю яны прасаўлялі Бога і павялічвалі скарб хрысціянскай культуры. Цябе просім. Молімся за спаведнікоў, каб з пакорай і любоўю ядналі людзей з Богам у сакраменце святой споведзі. Цябе просім. Молімся за дзяцей, якія знаходзяцца ў дзіцячых дамах, каб зло, якое яны спазналі, не ўплывала на іх далейшае жыццё. Цябе просім. Молімся за памерлых, асаблівым чынам за Пётра Лукашевіч, каб знайшлося ў доме любячага Айца ў небе. Цябе просім. Молімся за нас тут сабраных, каб мы былі ўдзячныя Богу за ўсякае дабро, якое атрымліваем ад Яго і іншых людзей. Цябе просім.
Божа, Твой Сын паказаў нам, як мы павінны перамагаць зло. Дай нам моц, каб мы нястомна наследавалі Хрыста і заслужылі на ўдзел Яго з мёртвых паўстанні, які з Табой жыве і валадарыць праз усе векі вечныя. Amen. Благослав наймільший збавця, бід усіх людських поправця, тим, що серце Твоє славять, Твою милость благословять. Ти сказав, що ласки розни пролієш на дом той кожний, где образ Твой будут славить, Твое сердце благословить. Благослав нам кожну чинность нашу сповнить, дай повинность, Твое сердце дай познать, з усіх силаў миловать им. Моліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усемагутны. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Свого, а так само на користь нам і всьому Костьолу Святому. Божа наш Ойча, Ты умацоўваеш нас хлебам і віном, і ў іх даеш нам сакрамент, што нас аднаўляе. Учыні, каб мы заўсёды чэрпалі з яго сілу для душы і цела, праз Хрыста Пана нашага. Амен. Пан з вамі. І з Духом Твоїм Угору сэрцы. узносим їх до Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча Усемагутны вечны Божа. Ты ў любові Тваёй стварыў чалавека, калі ён заслужыў справядлівае асуджэнне. Ты адкупіў яго ў сваёй міласэрнасці праз Хрыста Пана нашага. Праз яго Твою веліч праслаўляюць хоры анёлаў, якія заўсёды радуюцца перад Тваім абліччам. Просім, каб і нашыя галасы далучыліся да іх, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословенный Той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці, таму просім Цябе, асвяці гэтай дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага усе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго усе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Вызнаём Твоё ўваскрасенне і чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерці з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цел і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Владзімірам і ўсім духавенствам.
Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрэшэнне, пра Пётра, і пра ўсіх, хто ў Твоей ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі, святым Міхалам Арханёлам, і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе, праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча, усемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе векі вечныя. Амен. Молімся да Айца Нябеснага, як нас навучыў Езус Христус. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на землі. Хлеба нашего штоденного дай нам сёння, и отпусти нам провины наши, які ми отпускаем виноватым нашим. и не уводь нас У в спокусу, спокусу. але збав нас от злого. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Езу Христа, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру Костёла Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, дарить Его супокоем и едностью, які живеш и владариш на веки вечные. Амен. Супокой Пана нехай заўсёды будзе з вами. И с Духом Твоим. Перадайте ближнему знак супокою. Супокой нам усім. Баранку Божий, який береш на себе грахи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грахи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грахи свету, одари нас упокоем. Вось баранак Божий, вось той, хто бере на сябе грахі свету, благословленные, покликанные на вечеру ягонную. Где ж ты, Иисус, радость сердца, наимилейший Избавитель? Где жаданная потоля для души сутешитель? Дай мне духа покаяния от граху выратования. Где ж ты, мой найлепший Езу, у Тебе поратунок? Прагну я Тебе душою, о жаданый Иисусе. Мне легчей покуты зносить, як со мной Ты, Христусе. Без Тебе жить не жадаю, Тебе кличу, призываю, сподяюся на Тебе я, бо моя Ты надея. На
наш Пан валадар'ем нам Його трон буде вічно тривать. Наш Пан має владу і моць, наш Пан валадар'ем нам. Молимся. Боже наш Ойче, святая комуния, якую мы приняли, означая єднання верных в Тобі, ученика п'яна підтримлював одинство у Твоїм костеле, праз Христа Пана нашого. Амен. Співаємо на адорацію. О найсвятейша гостия, вяди нас до небесных брам, тревожать муцы нас ворожия, успоможи нас, дай силу нам, один в Тройце Бог святый, Тебе хвала во все веки. Коли закончится наш шлях земный, у валадарства свое прими. Амен. Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison. Христе, почуй нас, Христе, выслухай нас, Христе, выслухай нас. Ойче з неба Божа, Сыне Откупитель свету Божа, змилуйся над нами, Духу Святый Божа, Святая Тройца, один и Божа, змилуйся над нами. Серця Єзуса, Сина Отця предвечного, змилуйся над нами. Серця Єзуса, во лоні Деви Маті Духом Святим створеное, змилуйся над нами. Серця Єзуса, со Словом Божим істотно з'єднаное, змилуйся над нами. Серця Єзуса, безмежной величи, змилуйся над нами. Серця Єзуса, святыня Бога, змилуйся над нами. Серця
уподобання Отця Небесного, змилуйся над нами. Серця Єзуса, прагад вічних вишиняв, змилуйся над нами. Серця Єзуса, терпливой и великой милосердности, змилуйся над нами. Серця Єзуса, щодре для всіх, хто до Тебе звертається, змилуйся над нами. Серця Єзуса, криниця життя і святості, змилуйся над нами. Серця Єзуса, у милостивлении за грехи наши, змилуйся над нами. Серця Єзуса, наповнене зневагами, змилуйся над нами. Серця Єзуса, злочинствами нашими змучене, змилуйся над нами. Серця Єзуса, послухняне ажно до смерти, змилуйся над нами. Серця Єзуса, дідой пробитое, змилуйся над нами. Серця Єзуса, криниця усілякого сутішення, змилуйся над нами. Серця Єзуса, життю і воскрешення наше, змилуйся над нами. Серця Єзуса, супокой і поєднання наше, змилуйся над нами. Серця Єзуса, живая хвяра за грехи наши, змилуйся над нами. Серця Єзуса, збавлення тих, хто на Тебе сподяється, змилуйся над нами. Серця Єзуса, надія тих, хто в Тебе помирає, змилуйся над нами. Серця Єзуса, радость усіх святих, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, даруй нам, Пане. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, вислухай нас, Пане. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Jezu cichy i pokorny sercem, Учини серце наше до Твоего подобными. молимся. Усемогутный вечный Боже, глянь на серце наймилейшего Сына Своего, на хвалу и ахвяру, якую Он складає Тебе за нас грешных. Змилуйся над тими, кто просит Твоей милосердности, и даруй им у ім'я Сина Своего Єзуса Христа, який з Тобою живе і владарить на веки вечные. Амен. О Єзу, наймилейший откупитель роду людского, глянь на тих, хто покорно схиляється до подножа Твоего алтара. Ми Твоя власність, і Тобі належать хочемо. Сьогодні кожен з нас щиро віддається найсвятейшому серцю Твоєму,
каб яшчэ больш з'яднацца з табою. Многія зусім не ведаюць цябе, многія адвярнуліся ад цябе, пагарджаючы запаведзямі тваімі. Змілуйся над аднымі і другімі, о Езу найласкавейшы, і прытулі ўсіх да святога сэрца свайго. Валадаром будь нам, о Езу, не толькі вернікам, якія ніколі не адступіліся ад цябе, але і сынам марнатраўным, якія цябе пакінулі. Дапамагчы, каб як найхутчэй вярнуліся яны ў бацькоўскі дом і не згінулі ад нястачы і голаду. Будь валадаром для тых, хто памылкова ці праз нязгоду адлучыўся ад цябе. Прывядзі іх да прыстанку праўды адзінства веры, каб хутка настала адна аўчарня і адзін пастыр. Адары касцёл твой бяспечную свабодою, дай усім народам супакой і згоду, учыні, каб на ўсёй зямлі ад краю да краю адзін узносіўся голас. Хвала Божаму сэрцу, праз якое прыйшло да нас збаўленне, яму хвала і пашана навекі. Амен. Гэты велічны сакрамент ушануйма шчыра ўсе, траціць моц старое права, бо ўжо новы запавет, што нам розум не тлумачыць, святло веры прынясе. Богу вечнаму у Тройцы праслаўленне і хвала, і Айцу і Сыну разам, Творцу вечнага жыцця, Духу, што ад іх паходзіць, даўцу вечнага святла. Амен. Хай будзе чэсць і хвала і праслаўленне Езусу, чэсць і падзяка вечна, хай будзе вечна Езусу, чэсць і хвала, хай будзе чэсць і хвала і праслаўленне Езусу, честь и подяка вечна, хай буде вечна Езусу, честь и хвала, хай буде честь и хвала и прославление Езусу, честь и подяка вечна, хай буде вечна Езусу, честь і хвала. Ангел Панський звестував Панні Марії і почен вас Духа Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niech im świeci wiecznie. Wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niech im świeci wiecznie. Wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niech im świeci. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Ty, Michale Archaniele, broń nas przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha, bądź nam obroną. Niech go Bóg pogromi, pokornie prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz krążą po świecie, mocą Bożą strąć do piekla. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.